Бі-бі. А як жа цудоўна, што хтосьці прыдумаў розныя святы. Дзень нараджэння, Новы год. Толькі і паспявай прымаць падарункі. Вунь, бачыце, якая ў мяне прыгожая машынка, новенькая. Ой, толькі добра было б, каб Яна ўжо прыйшла. Мы б з ёй разам пагулялі. Бі-бі. Па-па-па-па-па-па. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, Топа. Ух, прывітанне, сябры, прабачце. Так загуляўся, што з вамі не павітаўся. Хо, у мяне нават верш атрымаўся. Добры вечар. Ой, а гэта што за дзяўчынка такая прыгожая у нас у калыханцы з'явілася? Топа, ты жартуеш, гэта ж я. Не кажыце больш нічога. Цудоўная незнаёмка. Незнаёмка? А што? Мы знаёмыя? Цікава, дзе і калі мы бачыліся раней? Топа не жартуе. Ён не пазнаў мяне. Значыць, феечка не падманула. Я сапраўды змянілася. Ой, як цікава. Добра. Тады можна крышачку разыграць Топу. Паважаны Топачка, я маю гонар ведаць вас. Не, гэта я маю гонар з вамі пазнаёміцца. Вось ваша знешнасць мне здаецца знаёмай, але я не магу зараз узгадаць, дзе і калі я вас бачыў. А я ўжо бывала тут у вас, у калыханцы, прыходзіла разам са сваёй сястрычкай Яначкай. А, дык вось чаму вы на маю сяброўку Яначку так падобны. Яна ваша сястра, але. Што але? Яна прыгажэйшая? Ну, я б так не сказаў, але дакладна Яначка іншая. Можна сказаць, больш звыклая. А вы нейкая святочная, нават чароўная. Вялікі дзякуй. А вы можаце зрабіць мне адну паслугу? Ды што заўгодна. Нічога складанага, проста прынясіце, калі ласка, люстэрка. О, так проста. Я мігам. Ай, цікава, няўжо я сапраўды так змянілася? Сябры, вы ж мяне пазнаеце? Ну так, гэта я, ваша ліска Яна. Прывітанне, Яначка. Добры вечар, дзяўчынкі, хлопчыкі. Ой, Яначка, якія прыгожыя ў цябе вочкі і вейкі, і прычоска табе пасуе. Паліначка, як добра, што ты мяне пазнала. А як жа інакш? А вось Топа мяне не пазнаў. Ну, Топа хлопчык, а хлопчыкі час ад часу бываюць крыху няўважлівымі, глядзяць і не бачаць. Але як ты паспела так хутка змяніцца? Мы ж з табой учора сустракаліся. Проста я марыла стаць крыху прыгажэйшай, папрасіла аб гэтым феечку. І яна выканала тваё жаданне? Яна сказала, што калі я зрабіла дастаткова добрых учынкаў у мінулым годзе і паводзіла сябе нядрэнна, аднойчы, нечакана для ўсіх і для сябе я змянюся. Такое складанае чараўніцтва. Вось, здаецца, і надышоў той момант. Ну, нарэшце, во, знайшоў люстэрка. Трымайце, сястрычка Яна. Прывітанне, Топачка. Добры вечар, Палінка. А вы ўжо пазнаёміліся? Вось з гэтай прыгожай дзяўчынкай? Вядома, і мне здаецца, даволі даўно. Ты ведаеш сястрычку Яначкі? Ну, дайце, дайце, я ўжо пагляджу на сябе ў люстэрка. Калі ласка. Я стала крыху прыгажэйшай, можа, ледзь-ледзь іншай, але гэта я. Топачка, твая сяброўка Яначка, гэта я. Топачка, сапраўды паглядзі уважліва. Жартуеце? Ну, вы, сястрычка, вельмі падобныя. І голасам, і ростам. Не, гэта Яна і не Яна. Адначасова. Ой, Я заблытаўся. Палінка, дапамажы. Давай я табе дапамагу. Вось адкажы, Топачка, якая Яна табе больш падабаецца, знаёмая ці новая, сённяшняя? Так, тая, што прыйшла сёння, ну, такая прыгожая. Але я люблю сваю сяброўку Яну. Яна добрая і чулая, і разумная, і, карацей кажучы, няхай яна вяртаецца. Топачка, ты самы цудоўны мядзведзік у свеце. Я вельмі рада быць тваёй сяброўкай. І будзь упэўнены, я гэта я. Проста феечка мне такі падарунак зрабіла, крыху змяніла маю знешнасць за тое, што я добра сябе паводзіла ў мінулым годзе. Ну вось, Топачка, зараз зразумеў усё? Зразумеў, але гэта дрэнна. Чаму? Ну, таму што Яна змянілася, а я застаўся такім, як быў. Ты таксама хочаш змяніцца. Ну, вядома, хачу. Але феечка мне ўжо падарунак зрабіла. Паліначка, а давай мы патэлефануем феечцы і папросім, каб яна змяніла Топу, як і мяне. Не трэба, не атрымаецца. Гэта яшчэ чаму? Таму што я зусім не ўпэўнены, што дастаткова добра паводзіў сябе ў мінулым годзе. Таму феечкіна чараўніцтва не спрацуе. Топа, ты дарэмна так думаеш, ты вельмі добры і ветлівы мядзведзік, і кемлівы, і спрытны, і цікаўны. Феечка начаруе, і ты зменішся. Давайце, давайце, Паліначка, патэлефануй. Якія вы мяне цудоўныя. Пачакайце, Паліначка, пачакай. А калі чараўніцтва не спрацуе, вы будзеце са мной сябраваць? Ой, Топа, Топа, ты яшчэ сумняваешся. Ты наш самы лепшы сябар назаўсёды. Калі чараўніцтва не спрацуе зараз, яно спрацуе потым, праз тыдзень ці два, ці яшчэ калі-небудзь. Бо калі рабіць добрыя ўчынкі, быць ветлівым і цікаўным, шчыра і аддана сябраваць, абавязкова змяняешся ў лепшы бок. Атрымліваецца, з кожным добрым учынкам ты становішся крыху прыгажэйшым. Так, а ты, Топачка, у нас на вачах зрабіў яшчэ одну добрую справу. Не згадзіўся памяняць сваю сяброўку Яну на яе сястрычку. Таму зараз, Паліначка, патэлефануй феечцы і раскажы пра жаданне Топы. А ты, Топачка, зрабі пакуль яшчэ одну добрую справу. Не ведаю, што вы маеце на ўвазе, але я магу паказаць вам і гледачам свой любімы мультфільм. Гэта сапраўды добрая справа. Тады я тэлефанаваць, а вы з сябрамі мультфільм глядзець. Так, феечка згадзілася выканаць жаданне Топы, які вельмі хацеў змяніцца. Ой, а чараўніцтва ўжо спрацавала! Ой! Топа, ты сапраўды ўжо змяніўся. Жартуеце. Ні ў якім разе, паглядзі сам. Гэта я? Ці не я? На сябе не падобны. Ці падобны? Як вы лічыце, сябры? Вы мяне пазналі? Ну, тады добра. Значыцца, я сапраўды не самы дрэнны мядзведзік. І я рабіў добрыя справы. Таму феечкіна чараўніцтва спрацавала. Дзякуй, феечка! Кожны добры ўчынак, Топачка, будзе рабіць цябе прыгажэйшым не толькі знешне, а і ўнутрана. Так і будзе. І вам раю, сябры, быць добрымі, шчырымі і заўсёды дапамагаць іншым. Адным словам, давайце рабіць толькі добрыя справы. Я за! Якія вы ў мяне малайцы! Так, што б мне такога добрага зрабіць? А? Палінка? Памыць тварыкі і лапкі, пачысціць зубкі і адправіцца ў ложачак. Але перад сном можна паспець зрабіць яшчэ адну добрую справу. Так. Ведаю якую. Пажадаць нашым сябрам Чароўных сноў. Няхай вашы жаданні, нават самыя незвычайныя, здзяйсняюцца. Добрай ночы! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.